ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Лесик, а Лесик? Што, Кася? Я гляджу, ты сёння до праграмы не падрыхтаваўся. І чаму ты так вырашыла, Кася? Сама паглядзі, Вара, у Лесика ўсё адзенне мятае. Нічога не мятае. А я кажу мятае і нават ведаю чаму. Лесик, з Касей лепш не спрачацца. І чаму, Кася? Таму што Лесик сёння перад праграмай не сустрэўся з імяніннікам сённяшняга дня. Гэта з кім? З прасам. Хочаш сказаць, Кася, сёння адзначаецца дзень нараджэння праса? Менавіта, з чым я ўсіх і віншую. Якое незвычайнае свято ты адшукала, Кася? Сапраўды, я ніколі не думала, што ў праса ёсць свой дзень нараджэння. Ага, здзівіла я вас. А я магу здзівіць цябе, Кася. Ты, напрыклад, ведаеш, калі прыдумалі прас? Думаю, не так давно. Ён жа электрычны. А я ўпэўнена, што прасы існавалі яшчэ задоўга да электрычнасці. І ты не памыляешся, Вара. Як то? Калі вам цікава, магу расказаць пра гэтую прыладу падрабязней. У прасаў, між іншым, вельмі доўгая гісторыя. Яшчэ як цікава. Слухаем, Лесик. Прыстасаванні для разгладжвання адзення былі прыдуманы вельмі даўно. У старажытнай Грэцыі, напрыклад, складкі на тканіне раўнавалі гарачым металічным прутом, які нагадваў сучасную скалку. Уяўляю, як было складана і небяспечна карыстацца такой прыладай. А гэта яшчэ адзін старажытны продак праса, Ого, звычайныя камяні? паміж якімі укладвалі прадмет адзення. Колькі намаганняў прыкладалі людзі, каб выглядаць акуратна. Яшчэ да з'яўлення праса тканіну разгладжвалі жароўняй, якая выглядала амаль як сучасная патэльня. І як гэтая прылада працавала? Унутр жароўні з ручкай закладваліся гарачыя вуглі, і ёй пачыналі вадзіць па адзенні. Ну і ну. А іскры і дробныя вугольчыкі не выляталі з такога праса? Выляталі, Вара, і пакідалі на вопратцы апаліны і дзіркі. Вось табе і папрасаванае адзенне. Няўжо нельга было прыдумаць штосьці бяспечнае? Чаму нельга? Быў і бяспечны спосаб прасавання з дапамогай рубля і валка, рыфленай драўлянай дошкі і качаўкі. Я чытала пра такі спосаб. На палку намотвалі прасушаную бялізну, пракатвалі яе па стальніцы рыфленай дошкай. Спосаб сапраўды бяспечны, але такі складаны. Ай, калі ж з'явіліся прасы, падобныя да сучасных? Амаль 400 гадоў таму. Яны мелі падобную форму, але былі вельмі цяжкімі. А чаму? Таму што ўяўлялі сабой маналітныя кавалкі металу з ручкамі. Для хуткага нагрэву іх клалі ў распаленую печ. Ну і ну. Атрымліваецца, адзенне маглі прасаваць толькі вельмі моцныя людзі. Менавіта таму прасы працягвалі удасканальваць. Іх сталі рабіць полымі ўнутры. А каб нагрэць, бралі вуглі і засыпалі ўнутр. Які доўгі шлях, аказваецца, прайшла прылада, каб стаць зручнай. Дзякуй, сябры, за цікавую інфармацыю. Мне дзякуй, бо гэта я знайшла сённяшняе свята. Дзень нараджэння праса. Кася, ты безумоўна малайчына. Атрымлівай сваю любімую ўзнагароду. Выбірай мультфільм, які мы зараз паглядзім. А я ўжо выбрала мульцік, сябры. А зараз... Вы чулі? Кася, твае жарты? Мае? Да я нічога не рабіла. Я ўсё зразумеў. Дык растлумач нам, калі ласка. Недалёка проляталі лебедзі. Менавіта іх мы і пачулі. А хіба гэтыя птушкі зараз не ў выраі? Зіма ж на вуліцы. Можа, лебедзі просяць ім дапамагчы? Так, іх трэба хуценька запрасіць у пакой і цёпла захутаць. Пабеглі ратаваць птушак. Кася, не трэба нікуды бегчы. З лебедзямі ўсё ў парадку. Ты упэўнены, Лесик? Абсалютна. Я з імі добра знаёмы. Дык і нас пазнаём, каб і мы супакоіліся. Калі ласка.
Повная назва птушак, за якімі мы зараз назіраем, лебедзі-клікуны. І за што іх так назвалі? Менавіта за тыя гукі, якія мы пачулі. Сапраўды, яны ляцяць і быццам кагосьці клічуць. Між іншым, лебедь – птушка царская і нават каралеўская. Ты маеш на ўвазе, што яны выглядаюць па-каралеўску? Справа не толькі ў выглядзе. Напрыклад, у Англіі з 1186 года усе лебедзі, што жылі свабодна, належалі манарху па законе. Ого! І толькі з 15 стагоддзя трымаць у сябе гэтых птушак дазволілі яшчэ некаторым вельмі багатым людзям. Лебедзяў тады пазначалі спецыяльнымі кольцамі, якія паказвалі, што ў птушак ёсць гаспадары. Добра, што зараз так не робяць. І літаральна ўсе могуць атрымліваць асалоду ад назірання за лебедзямі. Дарэчы, Лесік, я аднойчы бачыла гэтых птушак зімой. Яны што, не змаглі ўляцець на поўдзень? Звычайна не ляцяць на зімоўку клікуны са Скандынавіі, Белага і Балтыйскага мораў. Таксама лебедзі застаюцца зімаваць на тых вадаёмах Еўразіі, якія не цалкам замярзаюць. Здорава! Значыць, у нас можна любавацца птушкамі круглы год. Можна, але блізка ўбачыць клікуноў даволі складана. Яны асцярожныя птушкі, трымаюцца на шырокіх водных прасторах, далей ад берагоў. Значыць, нам сёння пашанцавала! Мы ўбачылі птушак вельмі блізка. Дзякуй, Лесік. Сустрэча з лебедзямі была вельмі цікавая і маляўнічая. Цяпер я спакойна за лебедзяў. Прапаную сёння ж іх наведаць і пачаставаць. Лесік, а чым харчуюцца лебедзі? У зімовы час птушкі сілкуюцца звычайна дробнымі рачкамі, лічынкамі казурак, насеннем, глеем і воднымі раслінамі. А зерні ім прыйдзецца даспадобы? Безумоўна! А яшчэ сырая ці вараная гародніна. Выдатна! Вара, ты ўсё запомніла? Запомніла, не хвалюйся, Кася. Ой, тады дамовіліся. Пасля заняткаў частуем лебедзяў, а зараз глядзім мультфільм. Сябры, а вам падабаецца, што ў нас ёсць зіма? Некаторыя дзеткі кажуць, не вельмі. Вось і дарэмна, бо нам вельмі пашчасціла, што ў нас бываюць зімы і ідзе снег. Хочаш сказаць, Лесік, многія дзеці нават не ведаюць, што такое снег? Прыкладна палова насельніцтва зямлі ніколі не бачыла сапраўдны снег, толькі на фотаздымках. Ой, бедныя дзеткі. Напрыклад, у Сахары снег ішоў усяго 3 разы за 40 гадоў. Гэта ж вельмі рэдка. Затое пашанцавала малым з адной афрыканскай краіны ў пачатку 2017 года. Снегу там выпало столькі, што магчыма было ляпіць снегавікоў і гуляць у снежкі. Ой, я люблю, калі снег ідзе. Гэта так прыгожа. Сняжынкі апускаюцца на зямлю так павольна. А павольна яны падаюць таму, што снег на 95% складаецца з паветра. Ого, а я і не ведала. А яшчэ, думаю, не ўсе ведаюць, якая сняжынка лічыцца самай вялікай. Цікава, раскажы. Падчас снегападу ў 1887 годзе у Амерыцы была знойдзена сняжынка-рэкардсменка дыяметрам цэлых 38 сантыметраў. Нішто сабе! Сняжынка амаль памерам з мяне! Лесік, ты пра такія дзівосы расказваеш, што, думаю, заслугоўваеш узнагароду. Прапануеш уключыць Лесіку ранішні мультфільмы? І ўсім гледачам таксама. З задавальненнем глядзім, сябры! А зараз будзем развітвацца. Бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. І ўсім трэба бегчы па справах. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку! Не праспіце!